Вітаю, я Наста, а ты слухаеш падкаст Белліт, першы беларускамоўны падкаст пра літаратуру. Гэта мой чытацкі дзённік, у якім вас чакаюць агляды навінак і сусветнай класікі, вартыя ўвагі творы беларускай літаратуры, а таксама цікавыя літаратурныя і каля-літаратурныя гісторыі. У сённяшнім выпуску я працягваю расказваць пра Максіма Гарэцкага ў рамках цыкла асобы. Дарэчы, вы самі можаце выбіраць беларускага пісьменніка, пра якога хацелі б пачуць у наступным выпуску з гэтага цыкла. Для гэтага вы можаце пакінуць каментарыі ў той праграме, праз якую вы мяне слухаеце, або пішыце ў Google форму, якую вы знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуска. Ну, а калі яшчэ не чулі папярэдні выпуск, то вельмі раю вам пачаць яго, бо там гаворка ідзе пра жыццёвы шлях Гарэцкага з упамінаннем яго творчай дзейнасці, а вось сёння мы больш падрабязна пагаворым пра некаторыя творы. Варта памятаць, што пачаў свой творчы шлях Гарэцкі яшчэ ў дакастрычніцкую пару, у той час, калі была патрэбная вялікая грамадзянская мужнасць і асабістая чалавечая смеласць. І гэта для таго, каб заявіць сябе беларускім пісьменнікам, і тым больш пісьменнікам-дэмакратам. Справа ў тым, што тэрыторыя Беларусі на той час уваходзіла ў склад расійскай імперыі. Гэта быў той самы северазападны край, як нас неафіцыйна называлі. І царскі ўрад не прызнаваў самастойнасці беларускага народа і нават забараніў афіцыйна ўжываць тэрмін «Беларусь». На нашых землях у той час актыўна праводзілася палітыка русіфікацыі, і яна толькі ўзмацнілася пасля паўстання 1863-64 гадоў. Царызм жорстка спыняў усе ўспышкі народнага гневу і рабіў усё магчымае, каб народ назаўсёды выкінуў з галавы гэтыя шкодныя думкі пра нейкую там міфічную свабоду. І ў той час нават у імкненні пісаць па-беларуску царскія цэнзары бачылі антыўрадавыя намеры. Такі экскурс у гісторыю, каб вы ўяўлялі, у якіх умовах беларускія літаратары пачыналі новае 20е стагоддзе. Але ўсё гэта не стала перашкодай для беларускага нацыянальнага руху. І, як я ўжо казала ў мінулым выпуску, пачаў творчую дзейнасць Гарэцкі на старонках газеты «Наша Ніва». Там друкаваліся ягоныя невялікія творы, нататкі розныя, фельетоны, і ён пісаў пад псеўданімамі МБ, Беларус, Беларус і Максім Беларус. І першая нататка такога кшталту з'явілася ў газеце 26 верасня 1912 года. А першае ўжо мастацкае апавяданне Гарэцкага, якое называлася «У лазні», было змешчана ў нашай Ніве 25 студзеня 1913 года пад псеўданімам Максім Беларус. І потым на старонках газеты з'яўляліся ўсё новыя і новыя апавяданні, якія літаральна праз год склаліся ў зборнік «Рунь», які быў надрукаваны асобнай кнігай. І трэба дадаць, што нататкі, надрукаваныя Гарэцкім на старонках нашай Нівы, могуць многае сказаць даследчыку, бо яны дазваляюць прасачыць, адкуль браўся рэалізм маладога пісьменніка і якія праблемы яго цікавілі ў гэты перыяд. Нярэдка ў гэтых творах апісваліся тыя жыццёвыя факты, нейкія назіранні, якія пазней Гарэцкі шырока выкарыстаў у сваіх апавяданнях. У 1914 годзе беларускім выдавецкім таварыствам быў выдадзены зборнік «Рунь». Там аўтар упершыню падпісаўся ўласным прозвішчам – Максім Гарэцкі. Зборнік «Рунь» складаецца з 10 апавяданняў, і гэты зборнік – гэта адзіная кніга Гарэцкага, якая выйшла ў дарэвалюцыйныя гады. У яго ўвайшлі мастацкія творы аўтара, як я ўжо казала, якія друкаваліся на старонках нашай Нівы, а таксама некаторыя новыя апавяданні. У папярэднім выпуску я казала, што пасля расстрэлу ў 1938 годзе імя Гарэцкага на доўгія гады выкрэслілі з гісторыі беларускай літаратуры. Ён быў рэабілітаваны толькі ў 1957 годзе, а праз 11 гадоў, у 1968 годзе, даследчык Дмітрый Бугаёў выдаў асобнай кнігай першае пасля часу замоўчвання даследавання творчасці Гарэцкага. Кніга была перавыдадзеная ў 2003 годзе, я дам спасылку на яе ў апісанні. Вядома ж, у кнізе Бугаёва ўспамінаецца і вышэй названы зборнік «Рунь», і Бугаёў так пісаў пра назву зборніка. «Рунь» – гэта алегарычнае ўвасабленне разбуджаных новым часам маладых здаровых сіл беларускага народа, якія павінны здабыць яму вызваленне. Гэта сінонім маладой Беларусі. Зборнік і адкрываецца аднайменным апавяданнем «Рунь», і ў пачатку апавядання Гарэцкі нам паведамляе, што піша пра тое, што сапраўды было, гэта не нейкая мастацкая выдумка. Ён нам расказвае пра свайго знаёмага Ўладзіміра і дзяўчыну Ядзю. Ядзя, яна перадавая дзяўчына, яна зрабілася свядомай беларускай і разгневала гэтым мачыху і бацьку. І яе сілком хацелі аддаць замуж за памешчыка, але дзяўчына пакахала Ўладзіміра, які таксама вось з гэтых новых перадавых людзей. Ён зазнаў беднасці галечу, але пры гэтым ён адчувае сябе сынам свайго народа і збіраецца працаваць дзеля карысці гэтага народа. І ў лістах да Ўладзіміра Ядзя піша: «Але нічога, Уладзя, не тужы. Мы – Рунь, якая прабіваецца страшэннымі дажджамі і халадамі,
але мы яшчэ некалі, як спелыя каласы на добрай ніве, закрасуем народнай зямлі нашай. Але Уладзімір разгублены, ён не бачыць, дзеля чаго варта жыць і нават думае пра самагубства. Але яго разгубленасць яна абумоўлена вельмі важнымі прычынамі, бо ў яго былі пэўныя дзіцячыя траўмы, а таксама ранняе сіроцтва, і ўсё гэта пакінула свой след у душы юнака. І аўтар нам паказвае, з якімі пакутамі прабівала сабе дарогу да мэты рунь маладой Беларусі, якая хацела змагацца за лепшую долю працоўнага чалавека і каваць шчасце свайго народа. Апавяданне складаецца з двух частак. Першая – гэта словы аўтара пра ядзю Уладзіміра, а другая – гэта вытрымкі з дзённіка Уладзіміра і лістоў. Нам невядома, як склаўся лёс абодвух герояў, але ў канцы твора аўтар спадзяецца, што яны жывыя і куюць долю новага чалавека ў Амерыцы ці ў Аўстраліі. Але гэта вельмі па-беларуску клапаціцца пра сваю краіну за яе межамі. І ўсе гэтыя пікеты за свабодныя выбары ў прыгожых еўрапейскіх гарадах, плакаты, маўляў, хопіць баяцца на фоне Эйфелевай вежы. Але ж Гарэцкі быў не супраць, каб людзі з'язджалі з Беларусі, калі яны там сапраўды змогуць сябе рэалізаваць і выкарыстаць увесь свой патэнцыял. І, магчыма, сапраўды лепш вольны чалавек у чужой краіне, чым зацюканы на радзіме. Значнае месца ў творчасці Гарэцкага займае праблема ўзаемаадносін інтэлігенцыі і народа. Напрыклад, гэтая тэма ўздымаецца ў такіх апавяданнях, як «У лазні», «Роднае карэнне» і «У чым яго крыўда». Яны якраз усе ўваходзяць у зборнік «Рунь». Увогуле, Гарэцкі адным з першых у нашай літаратуры загаварыў пра вялікую небяспеку, якую тоіць у сабе хаця б самы мінімальны адрыў маладой беларускай інтэлігенцыі ад роднага карэння. Бо ўся гэта інтэлігенцыя, яна пераважна сялянская паводле паходжання, і ў гэтых апавяданнях Гарэцкі паказвае, як парушаецца сувязь інтэлігенцыі з роднай глебай. Ён гэта паказвае праз непаразуменне паміж маладымі хлопцамі, якія выбралі шлях самаразвіцця, яны падаліся ў навуку, выехалі з роднай вёскі, і іх не разумеюць іхнія блізкія, іх бацькі, сваякі, аднавяскоўцы, яны іх не прымаюць вось гэтага новага чалавека, гэтых новых інтэлігентаў. І прадстаўнікі гэтай народнай інтэлігенцыі ў творах Гарэцкага больш за ўсё баяцца запанець і страціць жывую сувязь з роднай зямлёй, таму яны вельмі чула рэагуюць на ўсякі разлад з родным карэннем. Напрыклад, герой апавядання ў лазні Клім Шамоўскі прыехаў у родную вёску Мардалысава на канікулы. Ён некалькі гадоў пажыў у горадзе, і таму ён новымі вачыма пачынае глядзець на сялянскі побыт, які для яго калісьці быў прывычным і абсалютна нармальным. І ён цяпер асабліва востра заўважае вясковую цемру, некультурнасць і нават крыху саромеецца гэтага. І перад Новым годам хлопец прыйшоў у лазню, і там вельмі ніякавата адчуваў сябе ад гэтага бруду вакол, і ён не разумеў, як людзі ўвогуле могуць там мыцца. Аднак ён спрабуе не паддавацца адчаю і супакойваў сябе тым, што, маўляў, я сам нарадзіўся ў гэтай вёсцы, я нарадзіўся пасярод гэтага бруду. Аднак цяпер ён ужо не лічыць гэтае становішча нармальным, як лічыў раней, і гэты твор – гэта крык душы чалавека, які адчувае, што ён мужыцкі сын і жадае, каб селянін, які цяпер прыдушаны невыноснымі умовамі існавання, вызваліўся вось ад гэтай абыякавасці да свайго лёсу і абудзіўся да лепшага чалавечага жыцця, каб людзі не проста пражывалі свае жыцці, а нейк імкнуліся да чагосьці большага. І ўсе гэтыя памкненні Кліма да культуры, яны выкліканыя зусім не імкненнем выбіцца ў паны, але ён паўсюль чуе пра сябе запанеў. Усе ягоныя родныя, блізкія кажуць, што вось ён запанеў, стаў панам. І Клім сапраўды стаў інтэлігентам, але ўсё роўна ўнутраная духоўная сувязь з роднымі палеткамі па-ранейшаму для яго застаецца надзвычай важнай. Ён не запанеў, проста ён зразумеў, якое можа быць жыццё, і ён хоча, каб тыя, хто яго акружае, ягоныя блізкія, усе людзі, яны таксама зведалі гэтае добрае жыццё, лепшае жыццё. Таксама паказальная тэма і вернасці родным караням апавядання аднайменнае «Роднае карэнне». Знешняе сюжэт апавядання даволі просты. Студэнт-медык Архіп Ленкевіч прыязджае ў вёску да бацькоў на летнія канікулы. Ён з'ехаў у горад, каб вучыцца, і вось на лета ён вярнуўся ў родную вёску і там працуе разам з сялянамі. Ён любуецца мясцовымі краявідамі, ён вельмі задаволены сабой, ён адчувае, што ягонае цела яно маладое, здаровае, і ён адчувае прыемную стомленасць ад цяжкай працы ў канцы дня. І пры гэтым ён ганарыцца сабой за тое, што не парваў духоўную сувязь з роднымі каранямі. І вось з усімі гэтымі цудоўнымі адчуваннямі прыемнымі ён вяртаецца назад на вучобу. Увогуле ён вельмі сумленны чалавек і вельмі востра адчувае сацыяльную несправядлівасць. Ён бачыць,
як цяжка працуюць ягоныя аднавяскоўцы, ён спачувае іхняй цяжкай долі і марыць пра тое, каб іхняе жыццё неяк аблегчылася, ён хоча ім у гэтым дапамагчы. І таксама ён адчувае адказнасць перад народам за захаванне культурнай спадчыны і традыцыі, якія вякамі перадавалі ад аднаго пакалення да іншага. А ў вобразе ягонага дзеда Яхіма Гарэцкі ўвасобіў духоўна-маральную спадчыну народа. І якраз вось гэтыя родныя карані. Гэты стары, ён навучае Архіпа паважаць жыццёвы вопыт продкаў, бо ў гэтым вопыце продкаў мудрасць многіх пакаленняў. Дзед Яхім заклікае Архіпа часцей залятаць у роднае гняздзечка, вяртацца на радзіму, а таксама быць пагадлівым да простага чалавека, і раз ужо ён паехаў атрымліваць нейкія веды, прафесійны вопыт, то варта гэтымі ведамі дзяліцца з народам, з якога ён, уласна, і выйшаў. Ну і герой яшчэ аднаго апавядання на гэтую тэму Кастусь Зарэмба з апавядання, у чым яго крыўда, таксама імкнецца захаваць вернасць роднай зямлі. Ён таксама, як Клім Шамоўскі з апавядання ў лазні, не прымае цемру і забабоннасць, якія пануюць у вёсцы, і ён вельмі не любіць, калі аднавяскоўцы ці нават блізкія на яго глядзяць як на будучага пана і кажуць, што ён запанеў. Як я ўжо казала, Гарэцкі удзельнічаў у Першай сусветнай вайне, і суровую праўду пра гэтую вайну ён паказаў у апавяданні «Літоўскі хутарок», якое напісаў у 1915 годзе. Жыхары хутара апынуліся ў пякельным віры вайны, і ў творы гэта адчуваецца праз успрыманне персанажу. Яны столькі гадоў сеялі збожжа на сваім полі, яны збіралі ўраджай, а цяпер на гэтым полі замест на паўжыта ляжаць забітыя салдаты. І людзі і насельнікі хутара, яны ўсё гэта бачаць, усё гэта адчуваюць. І Гарэцкі апісвае вайну з усёй праўдай, без ніякага рамантызму, гераізму. У творы няма нейкага ўзвышанага пафасу, ён не расказвае, як звычайна гэта бывае ў ваенных творах, пра тое, што салдаты гэта абаронцы радзімы, пра тое, якія яны мужныя, гераічныя. І нічога гэтага ў творы няма, затое ёсць Ян Шымкунас і ягоная сям'я, і ўсё тое, што здарылася з ім і з хутаранамі, гаворыць пра тое, наколькі чалавек безабаронны перад тварам вайны. Бо на хутары адбыліся жудасныя падзеі, калі туды прыйшлі немцы, яны знішчалі ўсё, што бачылі, яны разбуралі будынкі, таксама яны зневажалі людзей. І вось так мясцовыя жыхары сустрэліся з крывавай сутнасцю і жорсткасцю вайны. Зразумела, што жыхары гэтага хутара, яны клапоцяцца пра свае родныя мясціны, бо гэтае спакойнае жыццё, якое ў іх было раней, яно парушана. І спачатку яны думаюць пра вайну, пра тое, што зараз пачнецца мабілізацыя, а пасля яны ўвогуле адчуваюць, што гэта нешта недарэчнае, што яны прымаюць удзел у нечым страшным, што абсалютна не адпавядае нейкім нормам жыцця. І вайна ніколі не шкадуе мірных жыхароў, і пра гэта ведаюць старыя людзі, таму яны вельмі перажываюць за моладзь і думаюць пра тое, як ім абараняцца. І падзеі вайны падаюцца ў гэтым творы праз успрыманне простых людзей, таму што менавіта яны ведаюць цану мірнага жыцця. Яны ўмеюць спачуваць, яны любяць сваё жыццё, яны любяць людзей, якія вакол іх. І яны зусім па-іншаму глядзяць на вайну, для іх гэта страшная недарэчнасць, і таму ўражанні гэтых людзей яны вельмі яскравыя, запамінальныя, а таксама, што самае важнае, яны эмацыянальныя і праўдзівыя. Твор пабудаваны на пастаянным чаргаванні ваенных падзей і мірнага жыцця сям'і Шымкунаса. Усім зместам гэтага твора Гарэцкі, як пісьменнік-гуманіст, ён пратэстуе супраць здзеку з чалавека і сцвярджае агіднасць і абсалютную абсурднасць вайны. І праз успрыманне падзеі Янам Шымкунасам аўтар перадае чытачу таксама свае адносіны да ўсяго, што здарылася з жыхарамі хутара і з салдатамі. Максім Гарэцкі на ўласным вопыце зведаў пекла вайны, і таму яго гэта так праўдзіва атрымліваецца апісваць, і менавіта з гэтага пекла ён вынес наступны дакументальна-мастацкі твор на імперыялістычнай вайне, які з падзагалоўкам «Запіскі салдата другой батарэі Энскай артылерыйскай брыгады Лявона Задумы». Дзённікавыя запісы ў творы вядуцца салдатам Лявонам Задумам, але мы ведаем, што за гэтым героем стаіць сам Максім Гарэцкі. У аснову твору Гарэцкі паклаў эпізоды з уласнага ваеннага жыцця. І ўвогуле дзённікі гэта вельмі цікавы своеасаблівы літаратурны жанр, бо ў гэтых творах раскрываецца найперш сам аўтар, яго адносіны да рэчаіснасці, і Максім Гарэцкі паказвае ўсю праўду чалавечых адносінаў, паводзінаў, якой бы непрыгожай і неэстэтычнай гэтая праўда не была. Наступны твор, пра які мы пагаворым, гэта аповесць «Дзве душы», якая была выдадзена асобным выданнем у 1919 годзе. Сэнс задумы гэтага твора раскрывае сам Максім Гарэцкі ў артыкуле «Развагі і думкі», які быў напісаны яшчэ ў 1914 годзе. Гарэцкі піша: «І тоже беларусы, і млада беларусы, і ўсе яны, усе троху многодвудушны, і рэдка саўсім шчыры ў сваіх справах палітычных. Усякая бывае двудушнасць. Грэх і сорам вучыць нас прапісныя маралі быць двудушным. Тым жа самым дакучае нам і пачуццё дабра і зла. У каго тое пачуццё ў пашане, той меней двудушны. Двудушнасць ад прыроды ў чалавеку.
І бывае адна двудушнасць, калі чалавеку ўжо не стае сіл разумнай волі, чтоб не звудушнічаць, альбо двудушным ён бывае, узіраючы на вымогі вума. Другая двудушнасць, калі чалавек сумысля і ў угоду свайму злому боку не слухаецца голасу добра і забівае ў сабе добрае карэнне, а ўсё дзеля таго, каб... Гарэцкі не дапісвае гэтую думку, але яна даволі лёгка прачытваецца, каб атрымаць выгаду для сябе нейкую карысць. І апошні твор, які мы сёння разгледзім, гэта апавяданне «Рускі». Яно датуецца паводле аўтарскага запісу 1915 годам. Упершыню было апублікавана ў першым нумары часопіса «Полымя» за 1925 год. Даследчыкі мяркуюць, што па першапачатковай задуме гэтае апавяданне павінна было ўвайсці ў мастацка-дакументальную кнігу на імперыялістычнай вайне, пра якую я ўжо казала раней. Аднак яно так і засталося самастойным творам. Перад намі бальнічная палата, у якой ляжыць хворы салдат-беларус, якога іншыя людзі ў палаце празвалі рускім. З выгляду ён даволі здаровы мужчына, але мы бачым, што ў ягоных вачах нешта такое, што выдавала, як піша Гарэцкі, і цяжкую хваробу, і муку, і безнадзейнасць. У час зацішку паміж баямі Рускі вельмі любіў хадзіць па пустых сялянскіх дварах, шукаючы пажытку. І там ён сустракае іншага салдата. І такім чынам два салдаты з дзвюх варожых імперый, расійскай і аўстрыя-венгерскай, сустракаюцца на маленькім кавалачку шматкіламетровага фронту. Яны распіваюць пару глыткоў гарэлкі і гутараць амаль на адной і той жа мове, бо з іх дыялогу вынікае, што адзін селянін з Магілёўшчыны, а другі з украінскай часткі тагачаснай Аўстрыі. І гэта не нейкія баявыя дзеянні, яны проста сустрэліся сам-насам і маглі б так спакойна разысціся, бо тут ужо не трэба нікому нічога даказваць. Але раптам рускаму нешта бліснула ў галаве, маўляў, што ён за ваяка такі, калі ён проста так ворага адпускае. Ён павярнуўся і выстраліў аўстрыяка. І той упаў, перавярнуўся і жаласна застагнаў. І калі рускі да яго падбег, то той ужо паміраў, ён раскінуў рукі і ногі і ўспамінаў пра дзяцей і жонку. І на пазіцыі рускаму не паверылі, што ён яго забіў, але пасля гэтай ночы Рускі вельмі моцна перамяніўся. Ён стаў вельмі маркотным, ён перастаў хадзіць па дварах, затое палюбіў ляжаць на зямлі, ён раскідваў ногі і рукі, і ад гэтага ўрэшце ён застудзіўся. У бальніцы адзін з дактароў лічыць, што Рускі сімулянт, і ён такім чынам хаваецца ад фронту, а другі лекар старанна лечыць яму грудзі. І мала хто зважае на нервы і быццам не чуе, што Рускі пачынае крычаць часам «Я рускі, я рускі, рускі!». А на кінастудыі «Беларусьфільм» нават быў зняты кароткаметражны фільм «Рускі», рэжысёр Віктар Аслюк. Творчасць Гарэцкага ўвогуле вельмі разнастайная, і ягоныя творы можна абмяркоўваць вельмі доўга, і ўсё роўна на іх не хопіць часу. Я спынілася на найбольш вядомых і вельмі спадзяюся, што ў мяне атрымалася хаця б трошкі вас зацікавіць і натхніць на далейшае знаёмства з гэтым класікам беларускай літаратуры. І, як заўжды, усе цікавыя спасылкі вы знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуска. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы!